Кароткія гісторыі пра катоў, вялікіх і маленькіх, рэальных і выдуманых. Прывітанне, я Бандзі. І сёння я распавяду вам невялікую гісторыю пра гепардаў. Хто вы, спадар гепард? Гепард – гэта вялікая котка, якую на латыні называюць Ацэнонікс джубатус. Гепарды жывуць у большасці краінаў Афрыкі, на Блізкім Усходзе і ў Азіі. Дарослы гепард важыць 60 кілаграмаў, даўжыня яго цела 140 сантыметраў, а хваста каля 80 сантыметраў. У гепарда пясочна-жоўтая поўсць з дробнымі чорнымі плямамі. Гепард моцна адрозніваецца ад іншых вялікіх котак. У яго зграбнае, з развітой мускулатурай цела, практычна без тлушчавых адкладаў, якое здаецца крохкім. Такая будова цела памяншае супраціўленне паветра падчас бегу. Гепард – гэта самая хуткая наземная жывёла на зямлі. Ён развівае хуткасць каля 100 км у гадзіну за 4 секунды. Хутчэй за шмат якія легкавыя аўтамабілі. Аднак, з такой хуткасцю гепард можа бегчы не больш за 30 секундаў. Палююць гепарды ўдзень. Спачатку яны патайком падкрадваюцца да здабычы, а затым спрабуюць злавіць яе ў кароткім хуткасным забегу. Падчас пагоні гепард можа рэзка тармазіць і мяняць кірунак бегу. У гэтым яму дапамагаюць кіпцюры, якія дзейнічаюць як шыпы на буцах бегуноў. Кіпцюры гепарда не ўцягваюцца цалкам, што адрознівае яго ад іншых котак. На храпе гепарда выразна бачныя чорныя палоскі. Яны паглынаюць сонечнае святло, і яркае сонца саваны не слепіць яго на паляванні. Гепарды не агрэсіўныя ў адносінах да чалавека і лёгка прыручаюцца. Ручныя гепарды ва ўсе часы высока шанаваліся шляхетнымі і багатымі людзьмі. Старажытныя грэкі лічылі гэтую прыгожую і хуткую котку спадарожнікам бога раслінаў, віна і весялосці Дыяніса. А на гэтай мініяцюры з кнігі персідскага паэта 15 стагоддзя Камалудзіна Хусейна Ібн Алі, Аль-Ваіза, Аль-Кашыфі, Аль-Байхакі, Аль-Сабзары намаляваны цар Саламон, які раіцца са сваімі жывёламі, сярод якіх мы бачым і гепардаў. Ох, прабачце, не магу не адхіліцца і не расказаць вам пра цара Саламона. Саламон быў царом старажытнага ізраільскага царства у перыяд яго найвышэйшага росквіту на пачатку 10 стагоддзя да нашай эры. Пра жыццё цара Саламона мы ведаем з Бібліі, прычым лічыцца, што ён аўтар некалькіх твораў, якія ўваходзяць у стары запавет. Самым вядомым дасягненнем цара Саламона было будаўніцтва першага храма ў Іерусаліме. Выяваў гэтага храма не знойдзена. Ёсць апісанне яго знешняга і ўнутранага выгляду ў Бібліі і фантазія мастакоў. Да нашых дзён захавалася мноства паданняў пра цара Саламона. Распавядаюць, што ў цара Саламона быў чароўны пярсцёнак, з дапамогай якога ён мог разумець, пра што размаўляюць звяры і птушкі. Аднойчы, збіраючыся паплаваць у басейне, ён зняў свой пярсцёнак і паклаў яго на мармуровы столік. Пабачыў гэта адзін з джынаў. І як толькі Саламон сышоў, ён скраў гэты пярсцёнак. Джын надзеў пярсцёнак, і ўсе пачалі прымаць яго за цара Саламона. З тых часоў людзі кажуць, у каго пярсцёнак, той і Саламон.
А сапраўднага цара Саламона выгналі з палаца. Ён пасяліўся ў рыбацкай хаціне на беразе мора і разам з рыбакамі займаўся цяжкай працай. А Джин быў дурны і гультаяваты. Яму не падабалася кіраваць царствам. Яго раздражняла, калі падначаленыя задавалі яму пытанні. Аднойчы, моцна раззлаваўшыся, Джин выкінуў пярсцёнак у мора. Вялікая рыба, якая праплывала ў гэты час у моры недалёка ад палаца, незнарок праглынула пярсцёнак. Гэтую рыбіну раніцай вылавіў рыбак. І трэба вам сказаць, што гэтым рыбаком быў сапраўдны цар Саламон. Увечары ён вырашыў прыгатаваць тую самую рыбу сабе на вячэру і знайшоў унутры яе свой чароўны пярсцёнак. Саламон надзеў пярсцёнак, пайшоў у палац, і ўсе людзі пазналі ў ім цара. А дурны Джин знік, як толькі цар Саламон зайшоў у тронную залу. Саламон яшчэ шмат гадоў кіраваў, а яго царства квітнела. Што ж, самы час вярнуцца да асноўнай тэмы нашага апавядання, да гепардаў. Паляванне. Грывы коней веялі паветры. Беглі перад дзікім паляваннем гепарды, спушчаныя са шворак. І перад усімі скакаў, асветлены месяцам, туманны і вялізны кароль Стах. І гарэлі вочы коней, і людзей, і гепардаў. Так класік беларускай літаратуры Уладзімір Караткевіч апісвае паляванне у рамане «Дзікае паляванне караля Стаха». У сярэднявеччы многія кіраўнікі Еўропы, Індыі і Сярэдняй Азіі трымалі пры сваіх дварах гепардаў, якія шанаваліся за прыгажосць і цудоўныя паляўнічыя якасці. На паляванне адных гепардаў вялі на павадках, іншых везлі на павозках, а некаторых садзілі на коней ззаду вершнікаў. Каб звер раней часу не пагнаўся за здабычай, на яго галаву апраналі каптур, які не дазваляў яму нічога бачыць. Наблізіўшыся да антылопаў або аленяў, паляўнічыя спускалі гепардаў, і тыя лавілі здабычу. Гарачым аматарам палявання быў падышах Акбар Вялікі. Пра яго жыццё і вялікія дзеі можна прачытаць у кнізе Акбарнама. Акбар кіраваў імперыяй вялікіх маголаў. Гэтая дзяржава існавала на тэрыторыі сучасных Індыі, Пакістана, Афганістана і Бангладеш з 1526 па 1858 гады. Ва ўсім свеце вядомы Тадж-Махал. Маўзалей пабудаваны ўнукам Акбара Шах Джаханам у памяць аб каханай жонцы Мумтаз Махал. У 1596 годзе па замове Акбара Вялікага яго візір Абуль-Фадль ібн Мубарак Аламі напісаў на персідскай мове летапіс імперыі вялікіх маголаў, кнігу Акбарнама. Рукапіс упрыгожаны шматлікімі ілюстрацыямі, над якімі працавала 49 мастакоў. На шмат якіх мініяцюрах можна ўбачыць ручных гепардаў, якія жылі ў палацы. Маладых гепардаў лавілі ў дзікай прыродзе і потым прыручалі. Слугі прыносілі гепардаў на паляванне ў спецыяльных паланкінах. На іх вачах былі адмысловыя павязкі. А калі загоншчыкі прыганялі дзічыну, гепардаў выпускалі. Але вось што дзіўна. У Акбара за час яго праўлення
было не менш за 9 тысячаў гэтых жывёлаў. І толькі адзін раз пара царскіх гепардаў прынесла патомства. Навукоўцы мяркуюць, што прычынай гэтай праблемы можа быць эфект бутэлечнага рыльца. Эфектам бутэлечнага рыльца называюць памяншэнне генетычнай разнастайнасці з-за рэзкага памяншэння ў мінулым колькасці жывёлаў нейкага віду. Мусі быць, падчас апошняга ледніковага перыяду колькасць гепардаў катастрафічна зменшылася. У выніку, усе гепарды, якія жывуць зараз, гэта блізкія сваякі. З-за гэтага у іх нізкая нараджальнасць, асабліва ў няволі, высокая дзіцячая смяротнасць і паніжаны імунітэт, што абмяжоўвае рост папуляцыі гепардаў. Шматвяковы адлоў вольных гепардаў для паляўнічых, а цяпер для ўтрымання ў якасці хатніх гадаванцаў істотна паменшыў колькасць гепардаў. Зніжэнне колькасці гепардаў у дзікай прыродзе адбываецца таксама і з-за актыўнай сельскагаспадарчай дзейнасці чалавека. Каб гепарды захаваліся на нашай планеце, неабходныя сур'ёзныя намаганні па іх абароне. 4 снежня адзначаецца Міжнародны дзень гепардаў. У гэты дзень усіх людзей заклікаюць згадаць пра гэтых выдатных жывёлаў і дапамагчы ў барацьбе за іх захаванне. На заканчэнне я хачу падзякаваць свайму лепшаму сябру, AI-дизайнер, які стварыў некаторыя карцінкі для гэтага кароткага аповеда, а таксама Вікіпедыі, невычэрпнай крыніцы інфармацыі пра ўсё на свеце, уключаючы коцікаў.